Як же ж beautiful то сьогодні. Добрая раніца. Яка я пригожусь, мама мія. У мене була чергова візита да ортодонта. Я заўсёды радуюсь, тому што гэта збліжае мяне да таго моманту, калі я здыму усё гэта са свайго рта. Цудоўны дзень, цудоўнае надвор'е. Толькі што піла, мне здаецца, самую смачную каву ў сваім жыцці. Гэта быў пшылев. І яго мне зрабілі у Дената. І тут ёсць яшчэ такі дворык. Сімпотны. Прывітанне, сябры. Я збіраюся на прабежку. Зноў уся ружовая. Я не ведаю, як гэта так сталася, але вось такі ненудны лучок. Сёння я планую зрабіць прабежку по новаму маршруту. У вушах я думаю, што ў мяне будзе кровасток. Такі ў мяне сёння настрой. Вось, але ў мяне баліць нага, таму што учора я так добра пагуляла. І мне здаецца, пацягнула мышцу неяк так. Ужо здаецца, адчуваю сабе лепей і хадзіць мне нават складаней, чым бегаць. Карацей, зараз прасцягваюсь і спадзяюся, што выйду на прабежку. Таму што вельмі-вельмі не хачу яе прапускаць. Всё атрымалася. Приехали ў другой город, каб пасядзець на канапах. Выбираем себе канапу. Приехали ў город Кошчин. І тут такі прыгожы шоурум. Я даже не знаю, что это. Вкусно не? Контррезервацию погоды. Вообще красиво. И наоборот.
Good morning. Я зразумела, што я ўсё сваё жыццё хацела быць чалавекам, які рана прачынаецца. Але ведаеце, мне здаецца, што пара прызнаць, што гэта не для мяне. Я вось сёння ўстала ў 7 раніцы, мне не спадабалася. Я прачнулася ў 7. Таму што я іду зараз да лекара. Вось такім healthy влог, получаецца. Атрымліваецца. Я стараюся раз на год рабіць усякія розныя чэкапы, дзе я. Але ў мяне не атрымліваецца. Мне атрымліваецца гэта рабіць раз у 1,5, нават 2 гады. Я думаю, што трэба гэта выпраўляць і рабіць усё ж такі рэгулярна. Хаджу я да прыватных лекараў, вельмі задаваленая з усяго, што я там атрымліваю. І ўсё гэта не гледзячы на тое, што я плачу аграмадную, вельмі дарагую медычную страхоўку. Але думаю, што мне трэба прабіць гэтую тэму і пачаць карыстацца бескаштоўнай медыцынай, таму што, сапраўды, тыя сумы, якія я аддаю кожны месяц на страхоўку, мяне проста, зуду сракі вызываюць. Хаджу, дарэчы, да палякаў адзін раз у сваім жыцці за 4 гады у адным з гарадоў, якіх я жыла. Я схадзіла да нашых, і больш я туды не пайду ніколі. Мне там пачалі лячыць усё тое, што мне трэба і не трэба. І калі я трапіла да нармальнага лекара, мне пра гэта сказалі. Вось, было, канешне, цікава. Я вельмі задаваленая з таго, што я атрымліваю на польскім рынку і нічога не хачу мяняць. Прыём. Гэта ўсё яшчэ той самы дзень. Я проста вырашыла запісаць канцоўку да гэтага відэа. Па-першае, зранку я сказала, што я іду да польскага лекара і я карыстуюсь польскай медыцынай, мяне ўсё задавальняе. Але трэба сказаць, што ўсё ж такі мяне не ўсё задавальняе. У мяне няма ніякіх ружовых акуляр, калі што. Напрыклад, сёння мая візіта была на 8:45. Лекар прыйшла ў клініку ў 8:48. А я зайшла ў кабінет дзесьці ў 9:15. То бок паўгадзіны я чакала, хаця моя візіта была назначана на 8:45. І я заплаціла за гэта грошы. Я не тое, каб хачу паскардзіцца, ўсё ж такі я з такім сутыкалася і ў Беларусі вельмі часта, таксама ў прыватных клініках, але як бы просто хацелася падкрэсліць, што я не лічу польскую сістэму ідэальнай, увогуле ідэальнага нічога няма. Думаю, што проста надышоў час спраўдзіць, што робіцца ў бескаштоўнай медыцыне ў Польшчы. Таму, як бескаштоўна, я плачу страхоўку дзяржаўную. І так як я плачу яе кожны месяц, і як я ўжо сказала, гэта шалёныя грошы, канешне, мне не хочацца пераплачваць і хадзіць да лекарай за дадатковыя грошы. Думаю, што калі я пераеду, я там прыкраплюся да да нейкай паліклінікі ці нешта такое і пачну карыстацца гэтай вось дзяржаўнай медыцынай. Я гэтага не баюся, вось, я гатова да нейкіх складанасцей, але я думаю, што ўвогуле ўсё будзе добра. Што яшчэ? Пераезд. Я сказала слово «пераезд». Я хочу сказаць, што гэтае слово мяне ўжо проста вкурвяе, таму што гэта ўжо будзе наш 5-ы пераезд, і ў мяне няма нейкіх асаблівых эмоцый на гэты конт. Я нават не веру, што мы пераязджаем ужо ў гэтым месяцы, ўжо пачаўся сакавік. Не ведаю, няма ніякіх эмоцый, не таму што мне сумна, ці ў мяне нейкі там дрэнны стан, проста я знаходжуся нібыта ў нейкай прастрацыі. Плюс зараз такі час, калі наваліліся нейкія яшчэ іншыя справы ў жыццё. Я хацела сказаць, што месца, у якім я жыву зараз, я жыву ў ім менш года. А у мяне ёсць такое адчуванне, што я тут жыву ўжо некалькі гадоў. Я вельмі хутка прывыкла да гэтага месца, да гэтага аседля і да гэтага раёна. І мне вельмі падабаецца тут жыць, і мне нават вось пераезд дадае нейкіх сумных пачуццяў. З іншага боку, канешне, мне хацелася б пераехаць туды, куды мы пераязджаем, таму што там таксама вельмі цікавае месца, якое нам вельмі падабаецца і ў якое мы шчыра хацелі б пераехаць, і гэта месца як бы падобна да нейкага ідэальнага месца, у якім мы бачылі б сваё жыццё. Таму, канешне, цікава пачаць новае жыццё, але і з гэтым жыццём, якое зараз ёсць, неяк сумна трохі
расставацца. Апошнія влогі атрымліваюцца не вельмі інфарматыўнымі, але ж мне хочацца ўсё ж такі іх рабіць, нават калі яны кароткія і stupid, таму што гэта такі візуальны дзённік, і мяне гэтыя відэа супакойваюць, і падобны контент мяне апошнім часам вельмі супакойвае, таму я сама яго раблю, што атрымліваецца, не вельмі шмат чаго здымаю насамрэч апошнім часам, але ўсё ж такі вось нейкую такую відэанататку хочацца заставіць, таму влогі выходзяць. І мне здаецца, што яны нават выходзяць трошачкі часцей, чым раней. Я хачу увогуле зрабіць нейкі графік такі больш-менш, карці рабіць больш аднаго відэа на месяц. Я не ведаю, ці будзе ў мне гэта атрымлівацца, я не стаўлю гэта ў прыярытэт, таму што мне здаецца, што гэта можа звесці мяне з розуму, асабліва калі я не буду следаваць дэдлайнам. Так, боже, шмат всяго нагаварыла. Карацей, я пайду дапрацоўваць, а потым пайду на закупы ў які-небудзь адлеглы магаз, каб трохі прагуляцца. А вас, мои шаноўныя сябры і гледачы, я шаную з надыходам вясны. Я спадзяюся, што ўсе нашыя праблемы, шэрыя дэпрэсіі застануцца дзесьці там далёка. Вось, мне заўсёды ў канцы відэа чамусьці хочацца нешта вам пажадаць. Ладно, я просто хацела скончыць гэты влог, вось, просто пажадаць вам усяго добрага, сказаць вам дзякуй вялікі за тое, што вы гэта глядзіце, за тое, што вы даглядзелі, даслухалі гэта да канца. Пабачымся з вамі ў новым влозе. Да забачэння.